Прарубіць акно ў Еўропу, загіну як швед пад Палтавай. Гэтыя выразы яшчэ час по час можна пачуць ад старэйшага насельніцтва ў Беларусі ці ва ўкраіне. Даруйце, а ввогуле, што рабілі шведы пад Палтавай? І навошта акно ў Еўропу трэба менавіта прарубаць? Гэтыя фразеалагізмы звязаны з падзеямі паўночнай вайны, якая мела далёкасяжныя наступствы для Беларусі, Украіны і для ўсёй Еўропы. З вами Катерина Водоносова і серыя перадач ад кампаніі «Будзьма беларусамі» пра беларуска-украінскую гісторыю, трызуб і пагоня. Тут мы разбіраем простыя, папулярныя, а часам складаныя і дыскусійныя пытанні нашай сумеснай гісторыі. Усё пачалося з таго, што расійскаму цару, яшчэ не імператару, тады Пятру I, кроў з носу спатрэбіўся выхад да Балтыйскага мора. Тое самае акно ў Еўропу. Але на шляху ляжалі тэрыторыі сучасных балтыйскіх краінаў, якія на той момант належалі Швецыі. А значыць, трэба сапраўды прарубаць. Ваяваць, кажучы простай мовай. Пётр шукае саюзнікаў і ўрэшце стварае паўночную кааліцыю, якая і дае назоў вайне – паўночная вайна. Гэта рускае царства, Данія і Саксонія. Момант з Саксоніяй для нас асабліва важны, бо курфюрст Саксоніі Аўгуст Моцны яшчэ з'яўляецца па сумяшчальніцтве і каралём Рэчы Паспалітай. Дарэчы, так можна было? Аказваецца, можна. Нагадаем, што манарх у тагачаснай дзяржаве, у Рэчы Паспалітай, быў выбарным, не спадчынным, як у той жа Масковіі. І выбраць маглі каго заўгодна, хоць вугорца, хоць шведа, хоць саксонца. На пачатку вайны Пятру страшэнна не шанцавала. Ягонае войска атрымала татальную паразу пад Нарвай у 1700 годзе. Зразумела, а з кім ён звязаўся? Малады кароль Швецыі Карл XII быў сапраўдным геніем вайны, стратэгам не горшым за потым Наполеона. А Пётр толькі рэфармаваў старое маскоўскае войска, якое яму дасталося ў спадчыну, і зусім нядаўна яшчэ давіў паўстанне нелаяльных яму стральцоў. Дарэчы, пра Наполеона. Карл XII не зрабіў ягонай памылкі і не пайшоў на Маскву, хаця маскавіты да гэтага рыхтаваліся. Ён вырашыў шукаць фінальнай бітвы на прасторах Вялікага княства Літоўскага, па добрай еўрапейскай традыцыі. Але расійскае войска пятляла, заводзячы шведаў усё далей на поўдзень, і ад гэтых целарухаў першую чаргу цярпела нашае цывільнае насельніцтва. Адступаючы, расейцы палілі і забіралі з сабой усё, што можна, а шведы потым бралі ўсё астатняе ў якасці кантрыбуцый. Тым часам Аўгуст Моцны быў адсунуты, адхілены ад вышэйшай пасады ў Рэчы Паспалітай. Надышло бескаралеўе. Гэта быў вельмі цікавы час, бо прарасійская партыя ў дзяржаве і без Аўгуста працягвала лічыць сябе за ўладу. Але тым не менш, ягонае месца пры падтрымцы шведаў заняў Станіслаў Ляшчынскі, які быў абраны каралём дзяржавы. Яго падтрымала апазіцыя Аўгусту з ліку магнатаў, напрыклад, сапегаў. І таму, як ні дзіўна, Рэч Паспалітая ў той вайне паспела пабываць і саюзнікам Расіі, і саюзнікам Швецыі, і ў наступным зноў Расіі. А баявыя дзеянні тым часам ужо перакачавалі ва ўкраіну. Формай дзяржаўнасці тут была гетманшчына на чале з гетманам Іванам Мазепам, а край быў фактычна сатэлітам Расіі. Пётр патрабаваў ад Мазепы ўсё большыя аб'ёмы паставак на патрэбы вайны. Ягоныя войскі на тэрыторыі краіны паводзілі сябе не як саюзнікі, а як заўжды. Так Мазепа пачаў пакрысе схіляцца на бок Карла XII і Ляшчынскага, пачаў з імі таемныя перамовы і прыняў іхны бок. Даведаўшыся пра здраду Мазепы, Пётр быў сапраўды раз'юшаны. Ва ўкраіну рушылі карніцкія атрады. З гэтым звязаная так званая батурынская трагедыя ці батурынская разня. Батурын быў сталіцай Мазепы, якую ўзялі войскі Пятра, выпаліўшы, выразаўшы там усё жывое, незалежна ад полу і ўзросту, уключна з жанчынамі і дзецьмі. Па загадзе Меншыкава, бліжэйшага сябра Пятра, былі разрабаваныя і знішчаны ў тым ліку праваслаўныя цэрквы. І, дарэчы, тут варта ўзгадаць і паводзіны самога Пятра, але ўжо ў беларускім Полацку, за пару гадоў да гэтага. Разам з тым самым Меншыкавым Пётр заваліўся ў Сафійскі сабор, зладзіў там бойню, пазабіваўшы ў храме
храме базыльянскіх святароў, а ў самім храме рускія потым зрабілі парахавы склад, які, вось нечаканасць, ён выбухнуў, знішчыўшы нашу галоўную святыню часоў полацкага княства. Паваротным пунктам у паўночнай вайне стала бітва пад Палтавай у 1709 годзе. Шведская армія, змучаная працяглымі пераходамі далёка ад радзімы, была разбітая. Яна поўнасцю перастала існаваць. Паранены Карл XII і Мазепа ўцяклі ў Бандэры, дзе яшчэ намагаліся пераламіць ход вайны, спрабавалі намацаць саюз з туркамі, дамовіцца з Еўропай. Па смерці Мазепы ягоную справу працягнуў наступны гетман Піліп Орлік, народжаны, дарэчы, у нас, на Ашмяншчыне, аўтар першай украінскай канстытуцыі. Але было ўжо позна. Ініцыятыва была ў руках Пятра. Пасля палтаўскай бітвы Ляшчынскі застаўся без падтрымкі. У хуткім часе ў краіну вярнуўся Аўгуст Моцны, зноў стаўшы каралём. Менавіта пры ім у 1717 годзе пад ціскам Расіі прайшоў так званы нямы сойм, які замацаваў права ўсходняга суседа трымаць тут сваё войска, умешвацца ў справы дзяржавы і ўрэшце прывёў да дэмілітарызацыі Рэчы Паспалітай. Гэта і быў пачатак канца дзяржавы. Паўночная вайна трывала ажно да 1721 году, але ўжо ў фармаце марскіх баталіяў на Балтыцы. Рэч Паспалітая выйшла з яе знясіленай, абяскроўленай. На месца гетманшчыны прыйшла маларасійская калегія. На еўрапейскім даляглядзе ўпершыню з'явілася расійская імперыя ва ўсёй сваёй жахлівай красе. Дзяліцеся нашай інфармацыяй як онлайне, так і офлайне. Ставце падабаечкі, падпісвайцеся на канал, распавядайце ўсім. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.